Галоўным фаварытам на золата Парыжа ад Беларусі лічыць тэквандыста з Расіі. Дзеля алімпіяды ён уцёк ад канкурэнцыі. Сваю ліцэнзію Гурцыеў заваяваў у сакавіку гэтага года на еўрапейскім кваліфікацыйным турніры ў Сафіі. Рост Георгія 177 см, выступае ён у найлягчэйшай вагавай алімпійскай катэгорыі да 58 кг. Праўда, усяго гэтага магло б не быць, калі б ураджэнец Уладзікаўказа не змяніў спартыўнае грамадзянства. Да гэтага, натуральна, ён прадстаўляў Расію. Прычым там, як мінімум на юнацкім узроўні, ён выступаў за спартыўнае таварыства сілавікоў Дынама. А ў Парыж такім атлетам уезд забаронены. Да і ўвогуле да яго нейтральнасці насамрэч ёсць пытанне. Гурцыеў не хавае, што ў зборную Беларусі перабраўся, каб патрапіць на алімпіяду. У нас у Паўночнай Асетіі нямала класных майстраў тэквандо. У маёй вазе такіх двое. Таму, каб не ўпусціць шанец патрапіць на алімпійскія гульні ў Парыж, я вырашыў выступаць за Беларусь. Вядомае спартыўнае выданне Sports Illustrated прагназуе, што натуралізаваны расіянін стане алімпійскім чэмпіёнам. Спаборніцтвы па тэквандо ў самай лёгкай вазе пачнуцца